Нават тыя, хто быў зараз супраць. Таму што такі гвалт, такі жах. Першы крок быў менавіта адразу пасля выбараў, калі зрабіўся ланцуг каля Белтэлерадыёкампаніі. Калі з'явіліся вось гэтыя здымкі, якія былі катаванні на Крэсцінай, што зрабілі з нашымі людзьмі. Я знаю, что сотрудники готовы выйти на забастовку, не работать, отказаться на работу, чтобы телевидение стало. Когда забастовка планируется? Планировалось на понедельник, но события показывают, что нужно раньше. Спадарыня Качанова на сустрэчу прыехала, і проста было пастаўлена умова, што хто не хоча, той звальняйцеся. І сапраўды частка людзей звольнілася даволі вялікая. Вы ж ведаеце, што на іх месцы прыехалі з Расіі. Вось што адбылося. Сумленныя людзі, яны сышлі. Тыя, хто не мог, скажем так, казаць неправду з тэлебачання альбо замоўчваць тое, што тварылася тымі днямі. Я, па-першае, нічога не раблю дрэннага. Я нікога не абражаю. Нават той плакацік, з якім я выходзіла, першае ўсё тычыцца мяне асабіста. Я ні на кого не нападаю. Нават я з маршам пенсіянерам хожу, мы не парушаем правілаў, мы нават не выходзім на тую частку дарогі, дзе ездзяць машыны. Мы ходзім менавіта па тратуарах, мы прыпыняемся на светлафорах. Мы не парушаем нічога. За што мяне можна схапіць і несанкцыянаваны мітынг? Тады бярыце ўсіх пенсіянераў, я такая ж, як яны. Страх ёсць, але перш за ўсё страх, які ўнутры за будучыню Беларусі, ён пакрывае гэты асабісты страх. Мне вельмі баліць душа і сэрца за тое, што можа быць у нашай краіне. Не дай Бог. І таму зараз ад кожнага з нас залежыць не маўчаць, а проста сваю грамадзянскую мірна, падкрэсліваю, мірна выказваць і надалей. Можа, нешта ўсё ж такі атрымаецца ў нас дастукацца да таго, ад каго залежыць далейшы, мірны, прыгожы лёс Беларусі. Я адпрацавала амаль што 20 гадоў, амаль што 10 гадоў на дзяржаўным тэлебачанні, нацыянальнае тэлебачанне, Белтэлерадыёкампанія. Потым, пасля расфарміравання дыктарскага аддзела, мяне забрала сталічнае тэлебачанне на інфармацыйную праграму «Мінчына». Вітаю вас, шановныя сябры! З асноўнай інфармацыяй пра найбольш важныя падзеі жыцця сталічнай вобласці Арына Ястраб. Коратка асноўныя тэмы праграмы. Это была такая праграма, яна не тычылася палітыкі, гэта навіны Мінска, Мінскай вобласці. Такая лагодная праграма. Я ніколі не чытала навіны дзяржаўнага ўзроўню, скажем так. Я не палітызаваны тэлевядучы. А звольнілі мяне 10 гадоў таму. Аднойчы ў рэдакцыю прынеслі спіс прозвішчаў, якія мы не павінны выдаваць у эфір. Я паглядзела, гэта дзеячы культуры, музыкі, акторы. Я бачу, што гэта амаль што ўсе людзі мае вядомыя, з якімі я добра вядомая, вельмі прыстойныя, паважаныя. Я мела такую неасцярожнасць абурыцца крыху ў рэдакцыі. І літаральна праз некаторы час, хуткі, мяне папрасілі сысці з тэлебачання. На маё пытанне, чаму, конечно ж, это ж таму, што не парушала ні дысцыпліну працоўную, нічога, і быў такі ўзлёт у мяне у маёй прафесіі. На той час загадчыца інфармацыйнага аддзела, да якога тычылася эта праграма «Мінчына», была Людміла Кавалёва. Яна мне адказала, што вядучы інфармацыйнай праграмы павінен разумець тое, пра што ён гаворыць. 20 гадоў я разумела, амаль што 20 гадоў, а раптоўна я перастала разумець, пра што я гавару. Мяне вельмі абразіла такая
фармуліроўка. Я не пайшла вышэй, тады кіраўніком сталічнага тэлебачання быў Юрый Казіятка. Вось, і потым я пайшла працаваць стала прадстаўніком Беларусі на грамадскім тэлебачанні Масквы. Многія пыталіся, куды падзелася, і потым нават былі інтэрв'ю. Праз 2 гады мне прыйшлося і з Масквы з'ехаць, таму што цяжка захварэў муж на вельмі цяжкую хваробу, царства ему небеснае, ўжо 6 гадоў яго няма. Вядомы ў Беларусі мастак і паэт Фёдор Ястраб. Вось, мне прыйшлося з'ехаць з Масквы, стаць проста сядзелкай, кінуць усё, і таму што вельмі цяжкая хвароба, ён быў паралізаваны. Вось, але за 2 гады да гэтага я была звольнена з беларускага тэлебачання. Так што я рэпрэсаваная яшчэ 10 гадоў таму. Так атрымалася. Пала, скажем так, ахвяраю рэжыму. Зараз все гавораць, што у нас быў рэжым. Я ніколі не лезла ў палітыку, я вам шчыра скажу. Я такі мірны чалавек, я кажу, што я не журналіст, я не была палітызавана. Я была, можна сказаць, нават апалітычная, але проста мяне тады неяк абурыла тое, што як можна такія прыстойныя людзі. Прыйшлося з'ехаць у Маскву, увогуле паклала працоўную кніжку ў тумбачку. Таму у мяне атрымалася, што недароблены стаж, і на сённяшні дзень у мяне вельмі маленькая пенсія. Калі вам цікава, магу агучыць, это 330 рублёў беларускіх, это 100 евро ў перакладзе на сённяшні курс. Але гэта не самае галоўнае, многія людзі зараз жывуць. Так, таму самае цяжкае і балючае тое, што зараз атрымліваецца ў нашай краіне. Я просто адчувала сэрцам і неяк разумела, што не той чалавек павінен кіраваць нашай краінай. Мне б хацелася, каб гэта быў адукаваны чалавек з высокай унутранай культурай. А чалавек, які абражаў нас, амаль што з самага пачатку, людзей, я не буду перадаваць гэтыя словы, таму што ўсе мы гэта ведаем. Я проста адчула ўнутрана, што гэты чалавек, магчыма, ён зрабіў дарогі, будынкі, ўсё. Ён прывёў парадак краіну. Гэтага не трэба адмаўляць. Ён шмат зрабіў для краіны. Але акрамя таго, што чалавек рабіў вось такое нагляднае фізічную гэтую прыгажосць краіны, ёсць яшчэ ўнутраная культура чалавека. Павага да народа павінна быць, які цябе абраў. Разумееце? А я вось гэтага не адчувала ніколі. Шмат людзей галасавала тады за яго, таму што абяцанні, ўсё сапраўды чалавек павёў за сабой, і нават маё пакаленне. Большасць галасавала за яго, гэта была праўда. Вось. Але прайшло 26 гадоў, і вырасла новае пакаленне. Інтэрнэт, хуткае развіццё, дынаміка, дэмакратызацыя краін, якія усяго свету, можна так сказаць. І таму новае пакаленне, у яго другое мысленне. Я, дарэчы, вельмі ганаруся нашымі маладымі людзьмі, таксама Матуля. Яны правільна ўсё разумеюць. І вось зараз прайшоў гэты час. Вы ведаеце, было проста ў ідэале, каб былы галоўны чалавек, скажам так, мы разумеем, што зараз гэта пад пытаннем у нашай краіне, зрабіў такі прыгожы жэст. Быў такі шанец зараз сказаць, што вось я не выстаўляю сваю кандыдатуру, уже хопіць столькі гадоў. Это было б так прыгожа. Чалавек бы сышоў, не было б гэтых сінякоў, не было б гэтага гвалту. Мы проста абралі таго, каго б хацелі. Як ён казаў, не буду трымацца сінімі рукамі, калі народ скажа, сыходзь, я сыду. Вось быў такі шанец, так сказаў бы, што вось я бачу, сапраўды, палічылі неправільна. Напрыклад, давайце аб'явім новыя выбары, я таксама паўдзельнічаю, зробім яшчэ раз. Цяпер гэта ўжо наўрад ці магчыма. Людзі ўжо абураныя, таму што пасля гэтых гвалтаў, пасля таго, як наша прыгожая сінявокая Беларусь стала сіня-сіняковая ад сініх сінякоў. Тысячы людзей зараз атрымалі іх, Господі. Вось, таму быў такі шанец. Цяпер я проста не ведаю. Проста баліць сэрца, баліць душа. І так хацелася б звярнуцца і сказаць, што няўжо вы хочаце ўвайсці ў гісторыю нашай краіны як крывавы дыктатар? Яшчэ не позна зрабіць крок. Так хочацца папрасіць яго. Пакуль не пралілася вялікая кроў. Ось я баюся гэтага больш за ўсё.
Вот я зараз говорю, у меня у души, вот бачите, что робится. Прабачьте. Потому что гэта не дай Бог. Я гэтага вельмі баюся, таму вось я выхожу з пенсіянерамі уже, скажем так, по пенсійным пасведчанні, хаця калі прыйшла першы раз, кажуць, што я не падобная, ну, можа, выглядаю крышку маладзей, але ведаеце, я бачу, як гэтыя людзі таксама перажываюць усе больш сталага ўзросту за наших дзяцей, за наших унукаў, таму што на кону пастаўлена просто ну, лёс нашай роднай Беларусі, лёс наших дзяцей. Як хочацца, каб зразумеў гэта, гаспадар. Так хочацца. Гэта просто такая адбылася рэч, якая ў мяне ўвогуле ў галаве не ўкладваецца. Купалаўскі тэатр, флагман тэатраў нашай краіны. Лепшыя акторы. І такое, ну, просто на маёй радзіме бяда. Все, што я магу сказаць. Купалаўскія акторы зараз, я ведаю, робяць інтэрнэт-праекты. Я нават падпісалася, яны паставілі тутэйшых, зрабілі пастаноўку і просто як інтэрнэт-праект. Таму там шмат падпісантаў ужо ёсць пад гэты праекты, і дзякуючы таму, што людзі падпісваюцца і набіраецца вялікая колькасць людзей, яны будуць атрымліваць грошы праз інтэрнэт. Гэта вельмі добрая такая думка. Потым я ведаю, што запрашалі шмат каго на другія пляцоўкі. Магчыма, нехта паехаў таксама. Я думаю, што на сённяшні дзень, у сённяшняй сітуацыі, яны занятыя. Ёсць нейкія праекты, ёсць здымкі ў кіно, я ведаю, што ў Маскву запрашаюць, там тэлесерыялы здымаюцца зараз. І дзякуй Богу, што пра іх не забыліся. Ведаю, што дапамагалі вельмі з кватэрамі, таму што некаторыя здымалі кватэры і, застаўшыся без сродкаў існавання, кінуліся людзі дапамагаць, бясплатна ім кватэры давалі, у каго была такая магчымасць. Таму я гэта ведаю, што такая вось салідарнасць беларускіх людзей, яна ну, ёсць у дачыненні да купалаўцаў таксама. Спадзяюся, што ўсё іх будзе добра. Людзі не будуць сыходзіць з вуліц. І гэтыя вялікія маршы, і нават пенсіянеры, которые... Я ўпэўнена, таму што ўжо так усяго шмат зроблена дрэннага, што людзі павінны, ну, у іх унутранае ўжо такое стаўленне, што яны павінны выходзіць самыя. Это ўжо справа кожнага з іх. Ніхто ж не заклікае. Уже самыя людзі. У нас, ну так, ёсць там некія, направлялі там, куды там ісці, дзе збірацца, это ўсё. Але хто заставіць людзей, як зараз лічаць, што куклаводы з захаду, што мы замбіраваныя. Але незадавальненне людзей ўсё, ўжо край, 26 гадоў, колькі можна. Асабліва яшчэ гэтыя, як кажуць, жорсткія дні пасля выбараў. Яны вельмі прабудзілі нашу нацыянальную свядомасць. Хіба ж можна так з намі? І вы ведаеце, я вот хожу, мы размаўляем, вельмі рашуча настроены пенсіянеры. Таму што яны кажуць, мы ўжо пражылі жыццё. Нам уже няма чаго губляць. Пенсію нас адбяруць, што там адбіраць гэтыя крохі? Сажаць у турму нас? Это і так пазор на ўвесь свет, тое, што ў нас атрымліваецца. Яшчэ са сталымі людзьмі так хапаць іх у турмы кідаць. Нам уже няма чаго губляць. Таму тут унутраная смеласць ёсць у пенсіянераў. Як адбівалі, калі быў другі марш, як медыку адбівалі. Кінуліся ўсе, сталі. Маладзёж уцякае ад іх. А пенсіянеры наадварот да іх кінуліся. Разумееце, вось гэтая смеласць, таму што сапраўды людзі сталага ўзросту не баяцца, ім няма чаго губляць ужо, акрамя іх маленькіх пенсій. Хаця жыццё кожнага гэта, яно адзінае. Яно для кожнага чалавека дарагое. Сталыя людзі, шмат хваробаў уже маюць многія, з калочкамі ідуць. Кожнаму страшна, што атрымае дубінкаю, разумееце? А ўсё роўно людзі выходзяць. Значыць, што? Значыць, так хочацца дастукацца да таго, ад каго многае зараз залежыць. Зразумейце вы гэта, пашкадуйце сваіх людзей, нашых дзяцей. Дарэчы, толькі два маіх сябры з Фэйсбуку
ну, написали мне, что вот як это так, табе до Польши, а нам на Камчатку. Я написала, мне б з задовольненнем і на Камчатку, і до Польши, і до України, і до інших країн, і до всіх країн світу. Ми хочемо сябраваць з усімі. Мне вельмі шкада, што вось прапаганда расійская, так само вось. Мне зараз, до речі, хотелось бы звярнуцца до расійскіх моих сяброў. Дорогие мои русские друзья, у нас нет никакого зомбирования с Запада. У нас нет никакого зомбирования с Востока. Мы сами, вы поймите, выбирать хотим судьбу нашей страны. Мы готовы дружить с вами, по-прежнему торговать, иметь экономические отношения. Дай Бог, пусть сохранится наша граница свободная, и вы будете к нам ездить, мы к вам будем ездить. Мы хотим дружить со всеми. Мы просто хотим новые выборы. Мы хотим выбрать того президента, кого мы хотим. Поймите, пожалуйста, это наконец-то.